У Баранавіцкім раёне ёлачны кірмашы арганізаваны ў кожным з 9 лясніцтваў. Таксама працуюць некалькі выязных гандлёвых кропак у горадзе Баранавічы. Навагоднія дрэўца тут можна выбраць на любы густ, ды і цэны не кусаюцца. Стартуюць ад 6,5 рублёў за ёлачку вышынёй да 1 метра. Жыхарка гарадскога пасёлка Гарадзішча Марыя Ваўчок выбрала сабе двухметровую прыгажуню. Кажа, Новы год у яе асацыюруецца менавіта з пахам хвоі. Из года в год мы даем предпочтение только живой ели. Вот. И детям нравится, и нам. От ели такой запах, по дому аромат. Сразу складывается замечательная атмосфера праздника. Сотрудники нашего лесничества всегда помогут с выбором. Дадут рекомендации по уходу, для того, чтобы елочка простояла как можно дольше, до старого Нового года. Вот. Так что лучше живая ель, чем искусственная. Жывыя навагоднія ёлкі, нягледзячы на разнастайнасць штучных копій, усё ж не губляюць папулярнасці. Да прыкладу, летась жыхары Баранавіцкага рэгіёна набылі ў лясгасе ўвогуле каля 4000 духмяных зялёных прыгажунь. Людзі прадпачытаюць у асноўным такія вот до метра, ад метра да двух ёлачкі, на прадпрыяцці на различныя там да трох. В гэтым году планіруем рэалізаваць штуку где-то 350 на лесничество. Выбор елочек у нас тут в лесничестве большой. Можно подобрать себе под любые требования. Там елочки стоят недорого. Елочный базар будет работать до 31 числа в любой день, даже выходные. Ва ўсіх лясніцтвах ёсць плантацыі, дзе вырошчваюцца навагоднія дрэвы. Кожны год ёлачкі праходзяць свой асаблівы кастынг. Для продажу выбіраюць толькі самыя прыгожыя і пушыстыя. В нашем лесничестве общая площадь новогодних плантаций 8,8 гектар. Одна из них представлена здесь. Это самая молодая, но самая крупная по площади. Здесь площадь около 2 гектар, высажено около 10 тысяч новогодних елей. Елочкам уже 5 лет, с этого года мы начинаем брать с них продукцию. Пры гэтым усе дрэўцы строга падлічаны. А затым, каб не было самавольных парубак, у пераднавагоднія дні ва ўзмоцненым рэжыме сочыць лясная ахова. Таксама усталёўваецца фота і відэаназіранне. Пры гэтым штраф за самавольна сечаную лясную прыгажуню сёння складае ад 5 да 50 базавых велічынь. А гэта больш за 1300 рублёў. Што не кажы, купіць навагоднюю ёлачку ў спецыяльна прызначаным для гэтага месцы абыдзецца куды танней.